Светлы дзень і на поўнач дарога, і мне зноўку бясконца шукаць. Крок за крокам намацаць падлогу, зноўку мушу падняцца і стаць. З першым сонцам і стомай у целе праз мігценне прыгожага сна перайсці, як па мосце у цені. Гісторыя беларускай літаратуры прайшла амаль тысячагадовы шлях развіцця. Наша гаворка пра гісторыю менавіта развіцця літаратуры пачнецца з эпохі пісьменства, з рунічных знакаў і надпісаў, які можна бачыць, напрыклад, на брасліцах шыферных, знойдзеных на Браслаўшчыне, каменьчык з малюнкамі і знакамі, костка з выявай жанчыны. І гэта сведчыць пра тое, што пісьменства на тэрыторыі Беларусі існавала яшчэ да з'яўлення кірыліцы. Кірылічныя знаходкі, копія берестовай граматы, знойдзеныя ў Мсціслаўі, і таксама свінцовыя пломбы з кірылічнымі літарамі. Гэта, напрыклад, кавалачак драўлянай місы з кірылічнымі літарамі, кавалачак амфары, ручкі ад амфары. Вось тут можна разгледзець другую літару кірылічнага алфабету букі. З 11 і на працягу 13 стагоддзя колькасць рукапісных помнікаў на тэрыторыі не толькі сучаснай Беларусі, а ўвогуле на ўсходнеславянскіх землях павялічваецца з неймавернай хуткасцю. Як ты думаеш, з чым гэта звязана? Прыход хрысціянства, так? Так, менавіта. З прыходам хрысціянства, са стварэннем епархій. Што датычна сучаснай тэрыторыі Беларусі, то гэта былі епархіі ў Полацку і ў Тураве. А са з'яўленнем епархій ствараюцца манастыры, будуюцца цэрквы, а пры цэрквах і манастырах скрыпторыі. Скрыпторыі – гэта своеасаблівыя лабараторыі па перапісванню святых тэкстаў. Значнай постаццю таго часу з'яўляецца Ефрасінія Полацкая. Яна працавала ў скрыпторыях Полацкага манастыра, дзе займалася акурат перапісваннем святых тэкстаў. Пётр Скарга пісаў свае казанні на розныя патрэбы. Таксама мастак Ян Матейка адлюстраваў яго ў каралеўскім двары. Гэта копія яго карціны Яна Матейкі 1864 года. Пётр Скарга быў езуітам, актыўна распрацоўваў палітыку акаталічвання і менавіта стварэннем школаў, калегіумаў. Пісаў, вось тут, напрыклад, прадстаўлены экспазіцыі, трэнас, поўная назва «Лямант адзінай паўсюднай апостольскай праваслаўнай царквы», напісаны ў Вільні ў 1610 годзе. І такі цікавы факт, што пазнейшыя кіеўскія выданні, якія выдаваліся ў 30-х гадах, калі ўжо Мілецій Сматрыцкі перайшоў на бок уніі, не падпісваліся імём Сматрыцкага, бо ён ужо як бы падтрымліваў унію, а тут ён яшчэ выступае за паўсюдную апостольскую праваслаўную царкву. І чым адметны гэты час пачатку 17 стагоддзя, гэта стварэннем разнастайных палемічных твораў. Тыя ж казанні Петра Скаргі, лісты, дзе дыскутавалі багаслоўскія тэмы, той жа Сматрыцкі з Астрожскім Канстанцінам, гетманом Великага княства Літоўскага, які быў заўсёгдатаем абаронцам праваслаўя. Яны спачатку падтрымлівалі адзін аднаго, потым вялі нейкія дыскусіі на гэтую тэму. А тут прадстаўлены арыгінал трыёдзі постнай, выдадзены ў 1609 годзе. Гэта збор малітваў, правілаў падчас Вялікага паста. Так, а цяпер мы праходзім у пачатак 19 стагоддзя. Тут мы можам пабачыць, як выглядала сядзіба шляхты, як маглі абсталёўваць шляхецкія сядзібы. Гэта камень філаматаў. На ім прадстаўлены чальцы аб'яднання студэнцкага філаматаў, а пазней філарэтаў. Яны гуртаваліся пры Віленскім універсітэце і стварылі таварыства ў 1817 годзе. На чале гэтага таварыства быў Тамаш Зан, які паходзіў з маладзечаншчыны, з вёскі Месата, Адам Міцкевіч, які паходзіў з Наваградчыны. А таксама пазней на працягу іх існавання далучаліся іншыя студэнты, і гэта былі не проста хлопцы, якія чыталі адзін аднаму вершы, а таксама распавядалі пра тое, што яны адкрылі, вывучае матэматыку, фізіку, біялогію. Адам Міцкевіч нарадзіўся 24 снежня 1798 года у Вігілію у Завосі, у памесці сваіх сваякоў. А ўжо ў Наваградку, дзе жылі яго бацькі, навучаўся ў павятовай дамініканскай школе. Там жа і пасябраваў з Янам Чачотам, з якім пазней яны паступілі у Віленскі універсітэт.
Пазней, пасля сканчэння Віленскага універсітэта, Адам Міцкевіч працаваў ухоўным настаўнікам. З цягам часу лёс яго закінуў у Парыж, дзе ён, абапіраючыся на беларускі фальклор, бо падчас студэнцтва хадзіў у экспедыцыі этнаграфічныя, піша сваю вядомую твор «Дзяды», а таксама «Пан Тадэвуш». Буйная постаць для беларускай літаратуры Эліза Ажэшка, якая нарадзілася ў 1841 годзе на Малькаўшчыне, гэта мясціна ў Гродненскай вобласці. Пэўны час Эліза Ажэшка жыла ў Гродна. Там піша яна свой вядомы твор «Хам», «Марта», дзе адлюстроўвае праблемы жанчын у грамадстве. У творы «Марта» падымае феміністычныя тэмы. Францішак Бушэвіч, пісьменнік другой паловы 19 стагоддзя, працаваў вясковым настаўнікам, а таксама лічыцца пачаткоўцам крытычнага рэалізму, абапіраючыся на беларускі фальклор. Самы яго вядомы твор гэта «Дудка беларуская», які ён падпісаў псевданімам Мацей Бурачок. Народны паэт Беларусі Максім Танк нарадзіўся ў 1912 годзе ў вёсцы Пількаўшчына, але сапраўднае імя паэта Євген Іванович Скурко. У экспазіцыі прадстаўлены паэтычныя зборнікі, такія як «След бліскавіцы», «Мой хлеб надзённы» і «У дарозе». У 1968 годзе Максім Танк быў узнагароджаны званнем народнага паэта. Уладзімір Семёнович Караткевіч – выбітная постаць для беларускай літаратуры. Ён нарадзіўся ў горадзе Орша ў 1930 годзе. У экспазіцыі прадстаўлен яго першы зборнік паэтычны «Матчына душа», вядомы нарыс «Зямля пад белымі крыламі» і раман «Каласы пад сярпом тваім». Уладзімір Караткевіч – першы беларускі пісьменнік, які звярнуўся да жанру гістарычнага дэтэктыву. У гэтым жанры напісаны яго твор «Чорны замак Альшанскі» і «Дзікае паляванне караля Стаха», а таксама шэраг іншых. Тут прадстаўлены народныя пісьменнікі і паэты Беларусі, пачынаючы ад Янкі Купала, які быў узнагароджаны ў 1925 годзе, і Уладзімірам Карызным, які быў узнагароджаны 2 гады таму званнем народнага пісьменніка Беларусі. Пад нагамі трымцее вада. Цераз ноч і сутонне чакання, перад бурай насцішаны шэпт перайдуць у суворым змярканні у небе хмары. Падае снег.